14 верасня у межах святкавання Дня горада Гродна пройдзе трэці фестываль кнігі «Кніжныя скарбы Беларусі». Мерапрыемства адбудзецца на пляцоўцы, размешчанай каля Дома прафсаюзаў. Чаму нельга прапусціць гэтую імпрэзу, пазнаем з наступнага сюжэта. Падчас фестывалю госці і жыхары горада Гродна змогуць пазнаёміцца з фатаграфічнымі экспазіцыямі, таксама з выставамі выданняў, лепшых выданняў з фондаў публічных бібліятэк і, канешне, прыватных калекцый. Усе жадаючыя змогуць далучыцца да акцыі 75 хвілін чытання, прачытаць свае любімыя творы пра родны край. Для самых маленькіх жыхароў гасцей горада Гродна мы падрыхтавалі дзіцячую пляцоўку, на якой будзе працаваць лабараторыя навукі і тэхналогіі з мульціцэнтра «Совушка». Ну і таксама, канешне, не абыдземся мы без творчых сустрэч, прэзентацый новых кніг. Ганаровых гасцей мы чакаем са сталіцы. Гэта творцы слова Людміла Рублеўская і Мікалай Малішэўскі. І, канешне, упершыню усе прысутныя пазнаёмяцца з выставай макетаў архітэктурныя помнікі малой радзімы. Гэта творчыя працы, якія дасланы да ўдзелу ў абласным конкурсе архітэктурныя помнікі малой радзімы. Гэты конкурс праводзіцца ўпершыню. Арганізатарамі яго з'яўляецца Гродзенская абласная навуковая бібліятэка імя Карскага і таксама ўправленне культуры Гродзенскага аблвыканкама. На сённяшні дзень да разгляду журы прадстаўлена 24 творчыя працы па такіх намінацыях, як «Мая малая радзіма», «Гонар прынёмаўскага краю». Ну і самая складаная, я лічу, на мой погляд, намінацыя – гэта «Страчаная спадчына». Кожная творчая праца, якая была прадстаўлена на конкурс, мае сваю разынку, выканана ў адзіным экземпляры. Так, работы адрозніваюцца па аб'ёму. Ну, вось, напрыклад, Лідскі замак, самая вялікая творчая праца, якая была прадстаўлена, і разам з тым Адэльскі млын. Таксама творчыя працы адрозніваюцца і па тых матэрыялах, якія былі выкарыстаны. Ну, вось, напрыклад, наш Мірскі замак, які поўнасцю зроблены з гліны. Усе прадстаўленыя работы адрозніваюцца не толькі па тэхналогіі выканання, але і па тых матэрыялах, якія былі выкарыстаны. Ну вось, напрыклад, Мірскі замак, ён поўнасцю зроблены з гліны. Адной з творчых работ у намінацыі «Страчаная спадчына Гродзеншчыны» быў прадстаўлены Крэўскі замак. На жаль, на сённяшні дзень ён не захаваўся, але ёсць такая легенда, існуе пра Крэўскі замак. Два князя полюбілі адну дзяўчыну. І з рэўнасці адзін з князёў забіў другого. Але дзяўчына не змагла яму адказаць узаемнасцю, і тады раз'юшаны князь загадаў замураваць дзяўчыну ў сцену. Разам з ёй замуравалі ў сцену яе любімую сабаку. Старажылы Крэўскага замка кажуць, што і па сённяшні дзень можна чуць плач дзяўчыны і яе сабакі. Сядзібны дом графа Тышкевіча – гэта драўляны дом, размешчаны ў маляўнічым кутку Белавежскай пушчы, Свіслацкі раён. І таблічка, якая ёсць перад гэтай сядзібай, сведчыць аб тым, што гэта кавалачак рая 18 стагоддзя. У 1511 годзе Навагрудак атрымаў магдыбургскае права. Гэта статус на самакіраванне. І абавязковым атрыбутам такіх гарадоў была ратуша, дзе размяшчаліся органы самакіравання. Вось у нас на выставе прадстаўлена Навагрудская гарадская ратуша. На выставе таксама ёсць работы, якія адрозніваюцца сваім крэатыўным падыходам. Ну, вось, напрыклад, калектыў горада Гродна прадстаўіў да разгляду журы домік Элізы Ажэшкі, сусветна вядомай пісьменніцы, у выглядзе самой Элізы Ажэшкі, якая трымае ў руках дом, у якім яна жыла і пісала.